Вітаю вас, сябры! З вами Ольсеевич Бро. Сёння ў відэа я пакажу, як паставіць беларусізатар гульні Out of Sight. Пераходзім па спасылцы ў апісанні пад відэа і спамповаем сам беларусізатар. Пераходзім па папцы гульні. Раз. Вось. Outside. Контент. Max. Вось сам беларусізатар. Ператаскаем гэты файл. Усё, паставіўся. Давайте паглядзім, што ў нас атрымалася. Як бачым, інтэрфейс поўнасцю на беларускай мове. Так. Вось. Працягнуць. Як бачым, у нас всё перакладзена.